Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы, нягледзячы ні на што, працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у эфіры Еўрарадыё. Чарговыя госці, ну і альбо як кажуць на сур'ёзных тэлеканалах, а зараз пра сапраўды важнае будзем гаварыць. Такім чынам, сустракайце, кай ласка, два выдатных спікера у нас сёння, ну ці спікер і спікерка, так будзе больш правільна. Такім чынам, арганізатар фестывалю Тутака і кіраўнік аднайменнага фонда Павел Станкевич. Прывітанне, Павел. Павел. Где-то ці не чуе, ці подвисла? Nie, wybaczajcie, nie czuł, że tam po raz chwilinku wy mnie zawisli, ale цяпер уже чую. Вітаю ўсіх. Так, і спявачка, вядоўца праграмы «Нітка зорка», заснавальніца школы традыцыйнага строю Кацярына Ваданосава. Вітаю, Кацярына. Добрый день. Ось, бачыце, вот як у Кацярыны, так ніхто нідзе не падвісае, ўсё нормально. Так, Павел, вырашайце гэта. Я ў лесе сяжу, таму, відаеце, тут у лесе складана з інтэрнетам, мимо гэтага, што мы тут маем якісьці там забяспечаліся сателітамі, але лес гэта лес. Таму тут на моей спіне бардак, таму што гэта ўжо проста падрыхтоўка да феста ідзе ў самыя апошні моманты. Ага. Говорит, у меня за спиной бардак, потому что это подрыхтовка до феста. А фест же это не бардак, это справа сур'ёзная. И вось, про фест. Павел, давай первое слово табе и фестиваль Тутака. Фестываль абуджаных Тутака, 5-й юбілейны фестываль сёлета. Якая канцэпцыя? Я ведаю, што ў прынцыпе кожны фестываль ён скіраваны, мае такую нейкую асноўную думку, і кожны раз на рознае спрабуе звярнуць увагу, ці там скіраваны там на розныя месседжы. Гэтым разам што вы прыдумалі? Гэтым разам фестываль адбываецца пад лозунгам «Жыве вечна». Раней было ўжо «Жыве Беларусь», было то ўзаемна, ідзем такім нашым культурніцкім кодам, а ў гэтым годзе захацелася «Жыве вечна», таму што вось 5 гадоў для нас гэта окей, гэта юбілей, але для беларусаў гэта даволі сумны юбілей. Гэта сумная гадавіна, а не юбілей. І мы б хацелі такім простым і понад вековым лозунгам даць крыху веры і надзеі ў гэта, што ўсё мы зможам, і нашыя на гэты дзень, не ведаю, чакання, расчаравання і гэтак далей, у параўнанню з гісторыяй беларускай, гэта рэальна. Так, Павел ўсё ж таки у лесе, таму перыядычна, нягледзячы на сатэліты, знікае. Ну, я спадзяюся, што перыядычна ён будзе і вяртацца да нас. Так, вярнуўся. Што, ўсё, што я расказаў, не было чутна, да? Ну, не ўсё, не ўсё. Так, Кася, на чым мы яго згубілі? Жывеч. О, вы зноў. Ай, бляха, ну. Не, ну пра «Жыве вечна» мы гэта пачулі, а дзе-то там вот на якім моманце згубіўся, што падказаць Павлу, каб ён з чаго пачаў паўтарыў там трошачку нам? Ну ты ж уважліва так слухала. Я думаю, что асноўнае мы пачулі адносна таго, што кожны фестываль прымеркаваны да не прымеркаваны, а праводзіцца пад пэўным лозунгам, і гэты лозунг мы толькі што зразумелі, усвядомілі, пачулі. Добра, пакуль там Павел разбіраецца яшчэ там з наладамі, можа быць, знойдзе яшчэ дадатковую нейкую інтэрнэт жылу, каб далучыць і больш мацнейшае было. Кацярына, да цябе пытанне. Я ведаю, што сёлета ты будзеш браць удзел у фэсце. Я ведаю, што гэта ўжо не першая твоя Тутака, але вот гэтым разам з якім настроем ты едзеш? Чаму гэты фэст, навошта ён табе патрэбны? Чаго ты едзеш у гэты лес? Таму што
падабаецца, таму што люблю, таму што хачу дзяліцца тым, што я ведаю, тым, што я ўмею. Мне гэта вельмі прыемна і вельмі радасна. У гэтым годзе я думала, што ў мяне будзе 4 актыўнасці, а сёння зранку аказалася, што будзе 5. І я зараз думаю, як утаропіцца і ўсё паспець і з падрыхтоўкай, і з правядзеннем, і пры гэтым яшчэ захаваць трошкі здаровага розуму, глузду і здароўя. Вось. Перадусім, гэта людзі, гэта я не вельмі люблю эзотэрычныя нейкія такія штукі, але мне падаецца, што гэта вельмі добры файны абмен энергіямі, гэта сінергія паміж людзьмі, прытым абсалютна рознымі і ўсё ж такі такімі з'яднанымі. Увогуле я езжу на Тутаку з намётам, нягледзячы на тое, што жыву ў Беластоку. То бок я прыеду ў пятніцу, і ад пятніцы да нядзелі я буду жыць у намётавым лагеры. І як паказвае практыка, менавіта гэта не актыўнасці, не там нават не музычная праграма, а менавіта вось гэтая еднасць, калі ўначы мы сидзім ля вогнішча, спяваем песні пад гітару, калі размаўляем нашыя размовы ажно да раніцы. Гэта і ёсць, напэўна, самае галоўнае, для мяне прынамсі, і самае потым помнае. Вот так вот не чакаў, дарэчы. Дарэчы, хацеў бы адзначыць, тут Кася так вот сказала: я не люблю гэтыя эзотэрычныя штучкі. Насамрэч любіць. Вот шчыра вам кажу, любіць яна гэтыя эзотэрычныя штучкі, таму што што як не эзотэрыка, тыя строі, якія ты вырабляеш. Это ж нешта касмічнае, эзотэрычнае і гэтак далей. Дзякуй вялікі, мне вельмі прыемна гэта чуць. Дарэчы, запрашаю ўсіх, акурат у межах Тутакі будзе праходзіць у пятніцу сустрэча са мной, дзе я буду распавядаць пра свае выстаўкі, строі, можна будзе і каталог таксама прыдбаць, і паштовачкі прыкольныя, прыгожанькія з маімі строямі, і я распавяду пра будучую выставку, якая будзе ў верасні. А ў суботу я буду праводзіць лекцыю адносна моды часоў паўстання Кастуся Каліноўскага, пры тым, што гэта не лекцыя, а лекцыя паказ. Я на сабе раскажу, выйду ў гэтых знакамітых панталонах, гарсеце, я пакажу, як гэта ўсё насілася, як функцыянавала, як людзі сябе ў гэтым адчувалі, пры тым, што ў мяне будуць не толькі мадэлькі жаночага полу, але і мадэлькі мужчынскага полу. Карацей, запрашаю, будзе цікава. Так, гэта 2 з 5 актыўнасцяў Кацярына сваіх зараз вось прарэкламавала. Мы зараз вернемся да Павла. Павел, я ведаю, ну і мы з табой гаварылі на гэтую тэму, што амаль пасля кожнай Тутакі ты так, завяршыўшы гэтую справу, уздыхаеш і кажаш: «Всё, больш не дай Бог». Было мінулым годам такое самае, і што ўсё ж таки цябе падштурхнула, што як жа ж вось каб не ўзяцца, не ўпрэгчыся ў чарговы раз, што стала там штуршком, каб ты не развітаўся з гэтай справай, а далей арганізоўваў Тутаку? Перадусім, мне падаецца, гэта моя каманда, якая мне вельмі моцна падтрымлівае, і тут рэальна без іх просто я разумею, што я бы не парваўся ніколі болей на такія рэчы. А другая рэч, гэта людзі. Канечне, людзі ёсць вельмі часта прычынай таго, што я кажу: «Усё, больш не хочацца», таму што мы разумеем, як класна у нас праводзіцца розныя так званыя ёсць фідбекі, просто не так буду. Мы яшчэ не ўмеем будаваць фідбэкаў, але аднак такі знаходзяцца таксама людзі, які кажуць, што так, гэты фестываль ім патрэбны, фестывалі ім важны. І нават тое, што цяпер я чуў ад Каці, як яна праводзіць час на фэсце, што тут вось не тое важны, каб, не веду, там выступіць, правесці якусь лекцыю, майстар-класу і так далей, але супольна правесці гэты час. Гэта, па шчырасці, сама асноўная мэта фестывалю. Каб было для нас, беларусаў, месца, дзе мы проста можам усе забрацца. І тое мне дае, і гэта дае мне штуршок, так? Гэта мне дазваляе там, окей, першы пыл ападае, і я магу думаць: окей, добра, хочацца. І канешне, заўсёды таксама ёсць такая яшчэ справа у маёй
не веду, можна гэта назваць амбіцыі, што я ў гэтым годзе не паспеў Ох. Праваліўся ізноўку Павел. Так, зараз спадзяемся, што, можа быць, вернецца хуценька, а то зараз, каб не затрымліваць, не рабіць паузу, задам пытанне Кацярыне, а тут і Павел вернецца. Пачаць рыхтаваць наступную таку. Слухайце, просто, калі вы кажаце, нічога тут не фрызуеце, калі толькі я пачынаю, гэта азначае, што у мяне хіба нічога цікавага сказаць. А у вас просто... Ёсць у цябе што цікавае сказаць. Насамрэч, ты вельмі ўдала завіс, таму што ты пачаў казаць пра штосьці кепскае, і акурат тады цябе абрубіла. Трэба гаварыць толькі пра добрае. Бач, эзотэрыка. Пачулі. Дарэчы, ёсць пытанне акурат у працяг вот гэтай эзотэрыкі, якую тут пачаў нам разганяць Павел, але пытанне будзе да абодвух. Вожык Патрыёт пытаецца: тутака гэта больш пра сучаснае ці пра мінулае, альбо гэта такі мікс, як арганізатары пазіцыянуюць мерапрыемства? Павел, як ты пазіцыянуеш? Безумоўна, пра сучаснае, безумоўна, пра будучыню, але без мінулага мы не можам. Таму варта размаўляць пра мінулае, але з разуменнем, што мы размаўляем у сучаснасці і з разуменнем грамадства як сучаснага твору, які мы хочам нанова афармляць, які мы хочам нанова ствараць, які мы хочам нанова пастаянна апдейціць і апгрэйдзіць. Кася? Абсолютно згодная. Мне няма што дадаць, таму што тутака гэта такое мерапрыемства, я бы нават сказала цыкл мерапрыемстваў, дзе кожны можа знайсці сваё. Я, як такая эскапістка са стажам, я магу знайсці там штосьці пра мінуўшчыну, але гэта не значыць, што я хачу вярнуцца, я не ведаю, часы Кастуся Каліноўскага і хадзіць увесь час у крыналінах. Не, гэта проста рэтраспектыва таго, што перажываў наш народ акурат дзеля таго, каб нам больш дакладна разумець нашу будучыню і разам супольна яе будаваць. Ну, тут сум квіквае, як казалі лаціняне, кожнаму сваё. Павел, ты з намі? Я з вами, я зразумеў, што зноў ж такі неважна, што я сказаў, бо нічога не было чутна. Усё было чутна, не надо ўжо сабе тут цану набіваць. Павел, вот, дарэчы, пра цану і хацеў спытацца. Ведаеш, можа, меркантыльнае такое пытанне, але сёння і ў прынцыпе для ўсіх арганізатараў розных імпрэзаў яно вельмі важнае. Я ведаю, што заўсёды было такое вельмі балючае пытанне, дзе знайсці сродкі для того, каб добра ўсё зладзіць, арганізаваць, але сёлета гэта найбольш было актуальна, ведаючы пра розныя праблемы, розныя там скасаванні і гэтак далей, не будзем ужо паглыбляцца, але як вырашалася гэтае пытанне гэтым разам у вас? Ведаеш, нам пашанцавала, таму што мы маем стабільных і адэкватных партнёраў. У гэтым ліку маем і падтрымку падласскага ваяводства і горада Беласток, і фінансаванне з Міністэрства ўнутраных спраў Польшчы, і перадусім Beehive Беларусь з Еўракамісіяй, і German Marshall Fund of United States, і Цэнтру Мірашоўскага. І гэтыя партнёры нам дазвалілі закрыць велізарную частку наших пытанняў, а ўсе астатні мы ўжо выбіваем розным іншым czy roznym B2B, czy to jest, to u nas jest namiotne pole, za jaką my otrzymujemy od ludzi kopiejku, czy prosto szukajemy i resursów mniejszych po takich partnerach, nie wiedzą, jak nadleśnictwo, jak dzierżawne tut lesy, jak dopomoga gminy Garadok, тут może nie groszowaja, ale taka już logistyczna podtrymka. I takich partnerów jest szmat. Koniecznie to nie wyraszają się ich pytaniał, temu my wielmi mocno думаем про гэта, што магчыма, што гэта будзе апошні бесплатны фестываль. Калі мы падаецца дайшлі вось до такога уже объему фестивалю, что калі б его развивать и поlepszać умовы тут на месте, хутчэй за ўсё прыйдзецца нам увесці у наступным годзе квіткі. Але панамагаемся, каб яны былі невялікія, каб кожны мог sobie дазволіць.
Дарога піша: дзякуй вялікі за цудоўную працу на роднай ніве. Дзякуй вялікі, Дарога. Дарожа, Дарога, сам ты збіраешься на тутаку прыехаць? Кася, Дорога будзе. Что? Дорога. Що? Павел сказаў, што будзе дарога. Дарога на тутаку будзе. Двусэнсоўна гучыць, але ў любым сэнсе такая по-добраму, такая ўсё ж таки энергетыка ў гэтым выказванні. Кацярына, ты ўсё ж таки і сама ладзіш шмат мерапрыемстваў і удзельнічаеш шмат у якіх канцэртах, і вось не адзін, як я расказаў, была на тутацы. Як ты адчуваеш цікавасць беларусаў да свайго, да сваіх мерапрыемстваў, да сваіх фэстаў, опен-эйраў? Яна ёсць, яна змяншаецца ці павялічваецца з кожным годам? Я не пророк, я не могу сказать, что будзе ў По гэтым назіранням годзе. твоих, вот як оно? По назіраннях, ведаеце, раз на раз не прыходзіцца, таму я не могу не казаць, не выявіць некую такую тэндэнцыю спецыфічную, не прагназаваць будучыню. Усё залежыць ад вялікай колькасці фактараў. Бывае так, што ўсё зроблена, я не кажу зараз канкрэтна пра тутаку, а агулам пра рознага кшталту мерапрыемствы, імпрэзы. Бывае так, што ўсё зроблена просто, а людзей прыходзіць не так шмат. І гэта можа залежыць не ад таго, што беларусы стаміліся, ці яны там ужо ўсе асіміляваліся даўным-даўно. Не, гэта можа быць нават надвор'е кепскае, ці няўдалы дзень, ці шмат актыўнасцяў у адзін дзень. А бывае так, што здавалася б нейкае кулуарнае, дробнапамеснае мерапрыемства, на якое прыходзяць толькі народы, што ты не ведаеш, як людзей рассадзіць. Таму я спадзяюся, што з тутакай у нас у тутакі, я проста як-то збоку прыйшла і штосьці там адвяла. На тутацы працуе акурат другі варыянт. Мне так падаецца, таму што тое, што было ў минулым годзе, ну гэта же сапраўды вельмі шмат людзей, гэта вялікая іх колькасць і, ну, даруйце мне такое значэнне якасць, таму што столькі беларусаў у адным месцы я даўно не бачыла. Вось, беларусаў і тых, хто ім спачувае, таму што і не толькі беларусы прыязджаюць на тутаку. І я вельмі спадзяюся, што такая ж самая сітуацыя будзе і ў гэтым годзе. Больш за тое, надзвычай шмат рознага кшталту актыўнасцяў. Кожны можа знайсці штосьці, што будзе класціся на ягоную душу. Гэта могуць быць і адукацыйныя мерапрыемствы, і грамадска-палітычныя, і культурніцкія, і мастацкія, і музычныя, якія заўгодна яшчэ. І таму сэнс адмаўляцца ад падобнага кшталту цудоўнай магчымасці супольнага баўлення часу, ну, я лічу, што ў гэтым няма сэнсу. Акурат ёсць сэнс ехаць, ёсць сэнс ехаць і спрачняцца. Цалкам згодны. Ну і акурат такі пра актыўнасці шматлікія, пра якія зараз сказала Кася. Я думаю, што больш падрабязна было б варта гэтую перадаць эстафету Павлу. Павел, што больш па актыўнасцях, на што звярнуць увагу? Не, я разумею, што на ўсё, але вот, ну, па такіх асноўных накірунках. Пакуль адхожу на пытанне, я маю Зміцер, да цябе пытанне. А ты прыязджаеш на тутаку? Слухай, ну, вырашаю гэтае пытанне, вельмі хачу, пакуль што думаю, якім чынам там дзе заночыць, што прыдумаць. Магчымасці ёсць шмат. Тое, што кажа Каця, перадусім ёсць два у нас. У наших партнеров можно арендовать намет, яны табе расставить гэты намет, пазней В принципе, на гэтым варыянце маем, конечно, Белосток. Третий вариант маем, конечно, на нашем сайте tutakafest.org ёсць спіс агросядзіб, дзе можна ночыць. Таму спытаюся яшчэ раз. Ну, бачыш, на самых правакацыйных момантах Стана завісае.
Вітер, чи ты прыязджаеш? Я хочу пачуць адказ. Ведаеш, неяк моя цётка сказала вельмі добрая, там за столом сядзелі людзі, і яна там усім там казала: ну давайте ўжо падымайце, давайте ўжо там вып'ем за здароўе, тое сёе, там все так, ну ўжо так прымушаюць, усе выпілі, глядзяць на яе, а яна сядзіць з чаркай. Кажу: цёця, а вы чаго не п'еце? Она кажа: а мне не было прымусу. Вельмі беларускі паттерн паводзінаў. Я спадзяюся, што ты ўсё ж таки будзеш прытрымлівацца іншага і па добрай волі прыедзеш. Без прымусу, да? Не, ну, як это у беларусаў без прымусу? Ну, шо вы говорите? Так, Стана, мы гэтае пытанне абмяркуем па-за межамі нашага стрыма. Вот, давай пра актыўнасці расказвай. Актыўнасці. Тое, што перадусім трэба разумець, канешне, маем музыку. Вось праграма атрымаецца. Так, стой. Ты завіс на словах маем музыкаў, вот больш падрабязна. Так, маем музыкаў, гэта зразумела. У гэтым ліку Кацярына выступае, але сама Кацярына ўжо сказала, што яна не толькі там як музыка выступае. І трэба зразумець, што фестываль Тутака гэта не музычны фестываль, а гэта грамадскі фестываль. І, канешне, ёсць там музычныя выступы, ёсць іх даволі шмат, бо недзе 25 ці 26 гуртоў агулам будзе выступаць. Ах. Вот. 25 гуртоў агулам. Так, бо будзе Białystok Music Club, які стварае на фэсце малую сцэну, і там шмат гуртоў, падаецца там 14 чи 16, я ўжо губляюся. Пастаянна трэба вяртацца ў сайт. І маем 3 дні запар вялікай сцэны таксама, дзе ёсць гуртоў 11. Так. От, да. Музыкі будзе шмат. Да, вось. Стана. Кацярына, давай пакуль там, можа быць, не вернецца Павел у нармальны такі свой стан, не такі вот толькі, а вот раскажы яшчэ больш пра свае актыўнасці. Ой, ён вярнуўся. Я вернуўся. Я не валодаю так, слухайте. Давай, Павел, пакуль ты ёсць. Нема ўжо. Але таксама трэця сцэна грамадская. Не, ёсць, давай, гавары. Слухайте. Самае галоўнае, пакуль магу, перадаўсім, tutakafest.org, tutakafest.org, там поўна праграма. И все. Ну, в принципе, самое важное сказал, полная программа. Кася, давай, ну, бач, добра, что ты долучилася ва ўсіх сэнсах, не толькі тому, что можешь расказаць шмат цікавага, але на момантах, калі вот Павел там подвисае, будешь выратоўваць ситуацию. Давай про свае актыўнасці. Добра, я па-перша хочу сказаць, што я ж не з'яўляюся арганізатарам, таму дзякуй вялікі за запрашэнне на сённяшні эфір. Я не ведаю, чым я заслужыла падобны гонар, і мне вельмі прыемна. Вось, і хочу яшчэ сказаць, што актыўнасці сапраўды шмат, так шмат, што трэба думаць, як, ну, на што варта ісці ў кожную новую гадзіну. Вось, таму кожны можа абраць на свой густ. А што тычыцца мяне, то ў пятніцу у мяне будзе спачатку, я буду мадэраваць панель дыскусійную наконт традыцыйнай культуры і агулам традыцыі ў сучаснасці. Якім чынам нам яе разумець, захоўваць, якім чынам да яе ставіцца і ці варта яе нейкім чынам трансфармаваць. Вось, там будуць спікеры, зразумела, і ўсё будзе
спадзяюся, прыгожа і стройненька. Таксама ў той же дзень у пятніцу вось гэтая панель о 12-16 гадзіне, як я уже сказала, Цэнтр беларускай культуры ў Беластоку арганізуе аўтарскую сустрэчу са мной, дзе я буду расказваць пра выстаўку, пра свае строі і захвочваць усіх прыехаць на маю новую выстаўку, якая адбудзецца ў верасні. У суботу я толькі сёння даведалася, што, магчыма, я буду прысутнічаць на яшчэ адной сустрэчы, дзе будуць сябе самі прадстаўляць супрацоўнікі Белсату. Хаця гэта пад пытаннем, таму што сустрэча адбываецца з 13 до 15, а ў мяне ў 14:50 уже распачынаецца мая лекцыя, і мне трэба да яе падрыхтавацца, там перапрануць мадэлек і гэтак далей. Так што я яшчэ не ведаю, можа я там буду, можа не буду, але на лекцыі, паказе буду абавязкова. І о 7 вечара на малой сцэне Беластоцкага музычнага клуба, да якога я належу як рэзідэнтка, як сузаснавальніца ставарышэння нашага, я буду выступаць са сваім акустычным гуртом. У нас будзе гадзінная музычная праграма з цымбалкамі, скрыпачкамі, дудкамі, гітаркамі, з усім чым трэба. Вось пакуль ты, Кася, гаварыла, зараз вось пакажуць, бачыш, як Павел змяніўся? Так, я нават думаю, што ў лепшы бок. Я таксама как бы так пагаджуся з табой. Дарэчы, Павел казаў нам пра тое, дзе можна паглядзець лепш праграму. Вось глядзіце, я адкрыў тутака.орг сайцік, і вы адразу бачыце, тут лётае просто спіс тых удзельнікаў, якія будуць браць удзел на музычнай сцэне. Крамбамбуля, Навібэнд, Дай дарогу, Дзецюкі, спевы з-пад моста, ну і гэтак далей, і гэтак далей. Як ужо казалі, 25 гуртоў, здаецца, як найменш. Так, хто заменіў Павла? Ну уже давайте уже будете працягваць замест яго. Я так разумею, что вы маеце дачыненне таксама да арганізацыі, да оргкамітэта тутакі, і можете таксама штосьці нам пра тутаку расказаць. Калі Павел наладзіць сувязь, я з задавальненнем вам распавяла ўсё, што мы прыгатавалі. Ну так мы вас чуем, распавядайце. Бачыце, на вас нават сувязь нават лепшая, чым на Паўле. У мяне Паўла і тут, і там паказваюць. Я тут раптоўна выпадкова ворвалась. Як у тебе сувязь? Ну такое, кажуць, там трошечку нешта ўсё ж таки подвісае, але не крытычна. Так, ці крытычна? Крытычна, не зусім ўсё ж таки добра. Кася, пакуль што можа быць да цябе, а ці вот хто там у нас замест Павла? Было пытанне з самага пачатку, пакуль я не згубіў яго, бо пытанняў ёсць. Ці будзе гэтым разам адмысловы цягнік для наведвальнікаў? Павел? Ну, Павла мы не бачым вас, так что вы отказываете. Я тебе бачу і тут і там. Магу адказаць, што на дадзены момант адмысловы цягнік намагаемся зрабіць, але слухайце, 21 стагоддзе, заходзіце ў сеціва і можна спакойна, абсалютна лёгка знайсці інфармацыю, як да нас набрацца. Як і казаў Павел, на tutaka.fest.org ёсць інфармацыя і цягнікі, і аўтобусы, і можна таксама далучыцца да нашых суполак у Тэлеграме і Фейсбуке, дзе людзі аб'ядноўваюцца, каб ехаць аўтаспынам, то бок не абавязкова замаўляць таксоўку з Беластока, а аб'яднацца і разам даехаць. І туды, і назад. Варыяцый шмат. Вы абірайце, якая вам падабаецца. Цалкам згодны, сапраўды ўсё можна вырашыць. Ну вы ж ведаеце, што людзі любяць, каб вот так у іх на кончыках пальцаў, як кажуць, што працянуў руку, табе раз тут інфармацыя, задаў пытанне ў чаце, а табе ўсё расказалі, дзе там цягнік, з якой платформы адыходзіць, колькі квіток каштуе і гэтак далей. Ці не было гэтым разам нечаканасцяў напярэдадні мерапрыемства? Я іду? Не, чому? О,
Павел, ну давайте уже ў двух уже чаго ўжо там пытанне чуеш? Не, просто я намагаўся тэлефоном падлучыцца і мы тут бачны просто ж на сувязі, але ніяк так гэта да цябе не даходзіць. А я хацеў таксама вам фэст паказаць і падумаць, што магчыма будзе там лепш. Ну бачыш, не, нешта там вот у нас до нас твой сігнал не даходзіў. Вось. А гэта азначае, што трэба проста збіраць рэчы і прыязджаць. Ну так правильно, но мы ж пакуль што яшчэ людзям тлумачым, чаму яны павінны абавязкова гэта зрабіць. Так што, Павел, давай пакуль што пытанне было, ці не было ад Вожыка, ці не было гэтым разам нечаканасцяў напярэдадні мерапрыемства? Не, слухайце, ну гэта івент, гэта жывая матэрыя, заўсёды ёсць нечаканасці, заўсёды ёсць якісьці праблемы, але гэта ўсё рашальна, і мне падаецца, што мы ніколі не былі так падрыхтаваныя, як у гэтым годзе, і рэальна каманда тут проста уже шчыльна на самай палане барык працуе больш за месяц, каб рыхтаваць вашу прастору, і таму ім будзе крыўдна, калі ты, Зміцер, не прыедзеш. Катя-то едзе? Ну, Катя-то да. Но хотел яшчэ одно пытанне, Павел, задать. Пытанне звязанае, сёння з'явілася інфармацыя, што на фэст прыедзе, ну, летась была Святлана Тихановская, гэтым разам яна сказала, што у яе не атрымліваецца з-за плотнага графіку, але прыедзе Сергей Тихановскі. Гэта так вот раптоўнае было рашэнне, і якія у вас чаканні ад яго візіту? Відаш, па-першае, мне падаецца, што шмат хто хацеў бы Сергея проста сустрэць, і мы хочам даць такую магчымасць людзям, каб сустрэць чалавека, якога, падаецца, шмат хто даўно чакаў. Гэта першая рэч. А другая рэч, гэта таксама і Сергею даць добры, можам сказаць, добры старт у гэтым такім асэнсавенню сябе нанова, каб ён мог увайсці ў ўжо новае грамадства, у новыя справы, ну, з такім кайфам, які, мне падаецца, што фэст можа яму даць. Калі ён пачуе гэту энергію ад беларусаў, гэту супольную, ну, нам шмат хто кажа, і мы самі гэта адчуваем, што на фестывалю проста кожны рэальна зараджаецца. Энергія, якая проста пазней ёсць на такім класным прыпасе ўвесь год. Катя, ты пацвярджаеш? Ну, я пасля кожнага фестывалю прыязджаю выціснутай, мне потым трэба адпачынак ад адпачынку, але агулам, калі не... Я проста як арахніт, я нахапала сабе, хаця не па сваёй, можа быць, волі, і вот у гэтым праблема. Але агулам я лічу, што гэта мерапрыемства, якое дае надзею на тое, што ўсё ж такі не ўсё яшчэ страчна, на тое, што мы ёсць адно ў аднаго, на тое, што мы яшчэ здольныя суперажываць, спрачыняцца разам да адных і тых жа прыгожых альбо цікавых рэчаў, і гэта шмат каштуе, не ў матэрыяльным плане, а ў плане духоўным. Таму, канешне, чым больш падобнага кшталту экспірыенсаў у нас будзе, тым лепей. Дарэчы, Наста навяла сваім з'яўленнем фурору тут у нас у чаціку. Вожык Патрыёт перадае прывітанні асабістыя. Дарога піша, што можна адпусціць Паўла, а хай Наста далей расказвае. І што тут яшчэ? Максім піша: ой, а вы вядоўца праекта смалення вепрука? Аж бачу, як вось вочы загарэліся ў Максіма там на тым баку экрана. Наста і Павел, якія ўсё ж такі яшчэ цікавосткі, нечаканасці, ну, для наведвальнікаў фэста іх чакаюць? Слухайце, ну, вот як звычайна. Пакуль маўчаў і паказвалі яго. Як толькі пачаў гаварыць, так і падвіс. Добра. Мы вернулись? Давайте, хутенька, пакуль вярнуліся. Да, слухайце, кроме музыкаў ёсць 52 іншыя актыўнасці. У гэтым ліку дыскусіі, майстар-класы, что-то там... Кіно, варштат, палітычныя акцыі, сустрэчы.
Już realna насычана программа от пятницы от 11, мы просто тягнем до понеделька до раницы. Тому просто реально кожны знайдзе, і для дзяцей таксама ёсць розныя заняткі. Таму реально кожны знойдзе чым таксама выдых. Добра, давайте, раз все ж таки такая там не вельмі добрая сувязь у лесе под барыкам. Кася, на развітанне пытанне да цябе, парада от цябе, потому что дорога піша: не забудьте про дожджавікі і спрей от кляшчоў і камароў. А что ты параеш тым, хто вось нас послухаецца і абавязкова збярэ рэчы і поедзе на фэст? Глядзіце, намёт, полиуретановый диванок, спальник. Калі у вас есть газовая плитка, это лепей, чем мангал, потому что можно взять тушняк, гречку и цудоўна себе жить, споживать некалькі дзён. Вода абавязкова, спрей от кляшчоў, сапраўды, тое, что мои сябры называют мыльно-рыльные приналежности. То бок там же есть душавые нават. Можно принять душ кожны ранок, тому все супер. На усялякі выпадак можно взять приналежности для купання, але тут не ведаю, як будзе тэмпература і надвор'е. І, як кажуць у кепскіх канферансах, добры настрой. Ну, ось бач, не ведаю, як там канферанс быў добры ці не добры, але Паўлу спадабалася, бачыш, як расплыўся ў усмешцы. Таму сапраўды, нягледзячы на тое, што была не вельмі добрая сувязь, ну прынамсі з лесам, з уборыку, мы атрымалі асноўную інфармацыю, што гэта падзея, да якой варта далучыцца. Пра актыўнасці і больш падрабязна таго, якія там будуць пляцоўкі, хто на іх будзе браць удзел, якія мерапрыемствы, дзе што можна прыдбаць, здабыць, арендаваць, размясціць. Все гэта ёсць на сайте tutaka.org. Спасылачка ёсць у нас і tutaka.org. О, ну, у любым выпадку спасылка ёсць у нас і тут под стрымам, і на сайте у анонсе ўсё ёсць. Заходзьце, глядзіце, выбірайце магчымасці больш вам, якія падыходзяць для даезду. Ну і вітаем усіх, чакаем усіх. Так, Павел, бач, вот табе нават інтэрнет без... Тутака, чакаем вас. Тутака, а Тутака гэта вам не тамака. Так што давайте, збірайцеся і прыязджайце. Дзякуй вялікі ўсім нашим гасцям, нягледзячы на тое, што некаторыя з іх час ад часу падвісалі. Таму Павел Станкевич, Катя Водоносова, дзякуй вялікі. Ну і Наста таксама Суханосік за тое, што далучылася нечакана, але прыемна да нашага эфіру. Да сустрэчы на Тутацы. Жыве Беларусь. Да сустрэчы. Жыве вечна.